Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння прачнулася Беларусь і зноў цешыць нас вось такім прамым відэаэфірам. Калі вы слухаеце нас па радыё, то зараз можам падказаць вам, можаце ўключыць наш YouTube-канал і не толькі слухаць, але і глядзець на мяне. Ну, але гэта не важна, а важна, што вы можаце ўбачыць і нашых гасцей. Ведаеце, гэта не выпадковыя словы, якія я зараз скажу вам, падкажу адразу. Амаль што ў кожнай парафіі Беларусі, а не толькі Беларусі, кожны дзень дакладна гучыць гэтая малітва. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам паратункам. І нашыя госці маюць прамую сувязь вось з гэтай малітвай і не толькі з гэтай асобай. А яшчэ, як падказаў мне сённяшні госць, пробаш парафіі святога Арханёла Міхала, што ў Гатаве, ксёндз Александр Ашмянчук, сёння аўторак, дзень, у якім мы асаблівым чынам ушановуем святога Міхала Арханёла. Вітаем у нашай студыі пробаша парафію Гатава, а таксама яшчэ парафіянку Алену Маціеўскую, якія завіталі, каб пагаварыць не толькі пра святога Арханёла Міхала, але і пра парафію ў Гатаве, якою апякуюцца айцы міхаэліты. Пахвалёны Езус Христос. Навіки вечнага. Вельмі рады прывітаць нас у студыі і дзякуем нашай аўтарцы, вядучай валанцёрцы Жанне Мецеш за тое, што яна такую нагоду для перадачы заўважыла. Отец Александр, а пачнем з вас. Хто такія міхаліты? Так, караценька, для тых, хто раптам не ведае. Хвала Христу яшчэ раз. Нават хацелася бы распачаць словамі, якімі мы часта ў нашым ордэне кажам, вітаемся паміж сабою. Хто ж як Бог, хвалім Пана праз Марыю, бо ўсё вельмі так пасуе ў гэтай атмасферы. Так, міхаліты — гэта кангрэгацыя святога Арханёла Міхала, якая была заснаваная пад канец 19 стагоддзя чалавекам, благаслаўлёным ксяндзом Браніславам Маркевічам, які ўсё сваё жыццё прысвяціў служэнню убогім дзецям і моладзі. Так, у пару словах. А якім жа чынам вы трапілі ў гэту кангрэгацыю? Чаму менавіта яна? Чаму менавіта яна? Ведаеце, так Бог пакіраваў, што з нараджэння я прыналежу да міхаліцкай парафіі. І па гэтаму ў гэтым духу быў выхаваны, дзякуючы айцам міхалітам, але таксама сёстрам міхаліткам, якія ў маёй роднай парафіі на Шчучыншчыне, ў Васілішках ад майго дзяцінства працуюць. Верна служаць, і па гэтаму, можна сказаць, ну, такі вось плён гэтай працы міхалітаў тут, в Беларусі. Пытанне пра ўзрост звычайна не задаюць, але ў гэтым выпадку пытанне пра гады, яно карэктнае. А колькі ўжо год вашаму святарству? Ну, я ў гэтым годзе равеснік пана Езуса, 33 гады, а святарства 8 гадоў. Як вы трапілі ў Гатава, ў Мінск? Ну, таксама провід Божы. Калі так ужо глядзець, для нас, законнікаў, паслухмянасць гэта найважнейшае, і па гэтаму, дзе з'явілася патрэба, куды даў отец-генерал дэкрэт, туды чалавек і пайшоў служыць на хвалу Божую. То бок тут у Мінску вы колькі ўжо? У Мінску адразу пасля пасведчання 8 гадоў назад на пачатку працаваў вікарем, бо мы маем тут две парафіі, таксама Мінск-Лошыца. На пачатку больш праз 4 гады ў Мінску-Лошыцы працаваў як вікарый, і вось ужо 3,5 гады як пробашчам у Гатава. О, як цікава. То, мабыць, спадарня Алена даўжэй на парафіі жыве жыццём парафіі, чым пробаш. На жаль, не. Не? Так атрымалася, што роўна 4 гады, як ксёндз Александр у парафіі, так і мы ў гэтай парафіі. Вы пераехалі ў гэты раён? У мяне муж
ваенны чалавек, і мы шмат дзе перасяляліся па Беларусі, і каб сказаць, што недзе была наша там аднародная парафія, то такога не было. І вось амаль 4 гады, як мы жывем у Мачулішчах, і наша парафія належыць да Гатава, парафія святога арханёла Міхала. Вось так і атрымалася, што знайшлі друг друга мы тут. Але вы настолькі дакладна трапілі, мабыць, у менавіта сваё месца, што нават заахвоціліся тэмаю міхаэлітаў настолькі, што напісалі, і як мы ўжо спойлер зараз дамо, дыпломную працу на гэтую тэму на заканчэнне катэхетычнага каледжу, правільна? Так. І якую назву носіць ваша праца? Дзейнасць сяцёў міхалітаў на тэрыторыі Беларусі ў кантэксце 100-гадовага юбілею. І вось яшчэ адна нагода для нашай сустрэчы. 100 гадоў міхаэліты ёсць на Беларусі. Я так чула, што, ў прынцыпе, Беларусь стала адной з першых пляцовак, дзе айцы міхаэліты распачалі сваю дзейнасць. Ці праўда гэта? Ну, першая на тэрыторыі Беларусі, то так, першая. Гэта быў 1925 год, калі сапраўды была такая патрэба, і нашы святары пачалі працаваць, Калабаранавічаў у вёсцы Дзедкавічы, зноў нават мясцовасць пасуе пад гэтую назву, сапраўды, дзе яны вялі сірацінец для дзяцей, таксама школу, вучылі розным таким, ну, як у школе тоже трэба навучыцца, каб прафесію мець якуісьці, поэтому мелі там таксама свой кусок зямлі, і так працавалі да 41-го года, там служылі. Вядома, вайна прыйшла, і па-гэтаму таксама, але дзякуючы гэтаму таксама маем такога аднаго нашага ахвярнага сабрата, які сапраўды аддаў сваё жыццё і пахаваны менавіта у Баранавічах, панёс мучаніцкую смерць, дапамагаючы дзецям. Як яго імя? Гэта ксёндз Вінцэнты Курас. Ці ёсць на яго памяць нейкае месца ўшанавання? Так, гэта супольная магіла, бо не таксама ён адзін быў там, дзе канкрэтна выпісанага імя, прозвішча, поэтому добрая нагода. Дзякуючы таксама намаганням нашых сабратоў, мы знайшлі гэтае месца і цяпер ведаем, дзе паехаць, дзе ёсць наша таксама часціна нашага ордэна. Калі гаварыць пра харызму ордэна міхалітаў, у чым яна? Харызма ордэна міхалітаў гэта Браніслаў Маркевіч узяў ад салезіянаў, бо ён, шукаючы, будучы дыяцэзіяльным святаром, хацеў чагосьці большага ў сваім жыцці духоўным, і так лёс, провід Божы трапіў, што ён, шукаючы жыцця законнага, трапіў менавіта да салезіянаў. І пазнаёміўся яшчэ са святым Янам Боскам, поэтому мы яго ласкава ў нашым ордэне называем нашым дзедушкам, сапраўды. Ну і гэтую думку перанёс ужо там, дзе служыў менавіта ў Польшчы, у месцы Пястовым. І дзякуючы гэтаму маем гэты харызмат. Мы апякуемся убогімі дзецьмі і моладзю. Ён сапраўды ўсё жыццё сваё прысвяціў, каб выхаваць добрых людзей. Гэта, бо моладзь гэта наша будучыня, поэтому дзякуючы маем гэты харызмат. Ну і другая яшчэ рэч, праслаўленне культу святога Міхала Арханёла, бо гэта сапраўды провід. Ну бо як змагацца за душу чалавека, змагацца ў гэтай бяскроўнай барацьбе, як ён вельмі часта казаў, поэтому маем найлепшага апекуна ў гэтым штодзённым змаганням. Самі можам прыгледзецца на гэтым стале Міхалу Арханёлу, вельмі самому хіба найлепшаму апекуну ў гэтай барацьбе. Ну і таксама маем Маркевіча, які разам з дзеткамі ось менавіта ў гэтым змагацца за душу перадусім гэтых нашых дзяцей і моладзі. Лена, а як так сталася, што менавіта гэта тэма была вамі абраная? Чаму? Ну, гэта такі, можна сказаць, асабісты больш момант, таму што мая такая асабовая сустрэча з Богам, да, яна адбылася падчас такіх цяжкіх выпрабаванняў у маім жыцці. І падчас гэтых выпрабаванняў мне быў дадзены, так, што ли, ксёндз Геннадзій Кухарэвіч. На той момант я нават і не думала, што належыць да кангрэгацыі святога Арханёла Міхала. Гэта для мяне быў проста святар.
які заўсёды побач, які удзяляе сакраманты, прыходзіць кожны дзень у шпіталь да мяне, і на другія суткі дачку хрысціў, ну так сталася. Вось. Ну і потым, канешне, розныя пераезды, па Беларусі паездзілі з мужам, і вось як апынуліся ў Гатава, ну то провід Божий, гляжу, і гэта быў такі першы дзень, калі мы прыйшлі ў капліцу маліцца, і гэта якраз помню той момант, вот успаміналі па дарозе з ксяндзом Александрам, калі ён зачытваў ліст, калі назначылі пробашчам парафіі ў Гатава. Гэта вот першы наш дзень, калі мы прыйшлі. Вось, і бачу, што нейкі знаёмы вось на твар святар, думаю, дзе яго бачыла. І калі фотаздымкі сямейныя гартаю, так, з моманту хросту дачкі, бачу, што ён вылошыцца, ну, якраз тады вось і быў. Ну і, канешне, здзіўляла, што парафіі шмат удзяляецца часу дзецям, прысвячаецца моладзі. Было незразумела, чаму у студзені, это ж першыя разы, так, 30 студзеня дзеці рыхтуюць канцэрты, конкурсы, малюнкаў, чаму такі ўдзел, і хто такі Браніслаў Маркевіч, ну чаму гэта так звязана? Ну, трохі пыталася ў ксяндза Александра, там адно, другое, трэцяе пытанне, потым сама шукала нешта, але бачу, што, на жаль, мала літаратура на беларускай мове, дзе можна даведацца пра айцоў міхалітаў, пра благасловенного Браніслава Маркевіча. Вось, ну і выбар тэмы дыпломнай працы сам сабой, то есть доўга чакаць не прыйшлося, на якую тэму напісаць. Вось, ну так всё у адну гісторыю слілося. Дзе шукалі матэрыял, калі па-беларуску яго зусім мала? Хто дапамагаў, можа? Ну, канешне, ксёндз Александр дапамагаў. Ён адразу такую кіпу падручнікаў, кніг, свае нейкія працы, вось, пры дапамозе, канешне, яго, там што шмат літаратуры іменно на польскай мове ёсць, то перакладала гэтыя, ну, працы і ўжо так вось па кусочкам, па абзацам сабірала. Што вас найбольш уразіла з той інфармацыяй, якую вы знайшлі? Можа, нават гэта не ўвайшло ў дыплом, нам нават цікавей. Што не ўвайшло, ну... І што ўвайшло таксама, мы ж не чыталі. Так, ну насамрэч там шмат чаго яшчэ не ўвайшло, таму што это больш было такое павярховае даследаванне, паглядзець, з чаго ўсё пачыналася і зрабіць нейкі вынік па прашэсці гэтых 100 гадоў, да, і паказаць, што дзейнасць айцоў міхалітаў, яна патрэбная і жыве сёння, і патрэбна далей. Канешне, мне вельмі ўразіла тая самааддача благасловенного ксяндза Браніслава Маркевіча, з якой ён ішоў, ну, да гэтай от мэты, каб, ну, это такая вялікая любоў да чалавека і такое жаданне дапамагчы у той цяжкі складаны момант гісторыі, што усе намаганні былі дадзеныя менавіта нас, вот гэта новую кангрэгацыю. І хоць ён сам не дажыў да таго моманту, да, калі ўжо з'явілася кангрэгацыя святого Арханёла Міхала, але гэта такі добры, моцны падмурак, яго харызма працягвае жыць і сёння. І сёння у отцах міхалітах, у кожным парафіянине. Для Беларусі чым стаў ордэн міхаэлітаў? Што файнага сталася тут праз іх? Ну, файная, канешне, з чаго пачыналі гутарку сёння, ксёндз Александр ўжо згадаў, што ў Дзедкавічах быў створаны сірацінец. Канешне, айцы міхаліты дапамагаюць... А калі патлумачыць, прабачце, што я вас перабіваю, калі патлумачыць для людзей, што такое сірацінец? Дзіцячы дом. Дом, дзе найбольш такія патрабуючыя дзеці маглі збірацца, навучацца, што адметна, што там не ўдзялялася нейкая ўвага на нацыянальнасць альбо на прыналежнасць да, ну, тваёй веры, да, ці верыш ты там неверуючы чалавек. Там кожны мог знайсці прытулак, атрымаць падтрымку. Канешне, былі прынцыпы свае ў Браніслава Маркевіча, это стрыманасць і працы, гэта прынцыпы датычыліся, канешне, кожнага, і выхаваўцаў, і тых, хто там знаходзіўся. І там у гэтым сірацінцы атрымоўвалі не толькі духоўнае збагачэнне, так, але і
працу, нейкія навыкі, якія ў жыцці потом былі патрэбны, і дзеці, якія там навучаліся ў гэтым сірацінцы, канешне, уже маглі пайсці ў жыццё смела. Была такая Напрыклад, духоўная чаму падтрымка. там вучылі? Напрыклад, дрэва абрабатваць, так, Сталярная да. Вось, ну, такая больш рукамі, да, Прыкладныя такія. да, щоб рукамі работаць. То бок атрымліваецца, што якраз вучылі таму, да чаго прыйшлі зараз у цяперашні перыяд гістарычны, прыйшлі да высновы, што дзяцей у дзіцячых прытулках, дзіцячых дамах таксама трэба вучыць жыць. Простым рэчам, якія дзеці ў сем'ях умеюць і так, і атрымліваць таксама прафесійную падрыхтоўку. Калі вярнуцца да той асобы, якую вы узгадалі, айца Вінсента Кораша, як склаўся яго лёс? Чаму ён быў вымушаны устаць перад такім выбарам? Ну, ён быў дырэктарам у сірацінцы ў Дзедкавічах, і падчас вайны ён ратаваў габрэйскіх дзяцей і дарослых. Таксама ён сваіх выхаваўцаў бараніў ад прымусовых вывазаў у Германію. Вось, ну, але яго дзейнасць была, на жаль, выкрыта, і за гэта ён у ліпені 42-го года быў расстраляны ў Баранавічах. Можа, вы ведаеце, ці ёсць, ці запушчаны гэты працэс, можа быць, ці прызнанне ён блаславёны? Не, яшчэ не. Таксама даведваўся, бо заінтарэсавала гэтая рэч, бо маем таксама двух яшчэ міхаліцкіх мучанікаў менавіта другой сусветнай вайны, і якія былі беатыфікаваныя ў 99-м годзе. Гэта Войцех Нерыхлеўскі і Уладзіслаў Блондзінскі, якія таксама служылі, адзін у друкарні ў Кракаве, другі недалёка Кракава, таксама ў гімназіі, і патаемна навучаў. У тыя часы пра яго яшчэ ніхто не ведаў. Да 99-го года яшчэ не ведалі. Мы, як прыйшлі ў 90-м годзе, таксама да канца не ведалі, дзе ёсць. Ось, дзякуючы, як раней узгаданаму ксяндзу Геннадзію Кухарэвічу, ён заінтарэсаваўся. Яшчэ адзін сабрат, ён акурат тады таксама быў гісторыяй вельмі так прасякнуты, пісаў і магістарскую працу, і дактарат пра наш ордэн. І ён толькі ў 2000-х годах знайшоў гэтай інфармацыі, што быў такі святар, што сапраўды шмат учыніў. Ну, а цяпер чакаем, можа будзе таксама добрая нагода, але кожны чалавек, які ўжо заслужыў, так што маем ужо ў небе там найлепшага апекуна, які глядзіць над намі і дапамагае нам сваім таксама малітвамі, бо так чыняць святыя. Ну і мы таксама можам на Беларусі цешыцца гэтым скарбам блаславёных, патэнцыяльна блаславёных, якія ўжо ёсць на нашай зямлі. Калі пераскочыць у сучаснасць, давайте троху пазнаёмім нашых слухачоў і гледачоў з вашай парафіяй. Колькі гадоў ужо існуе парафія ў Гатава? Выязджаючы сёння, ну, ужо поўных 21 год. Так што ўжо чалавек у 21 год уже более-менее фармаваны, паўналетні, ўсё як добра. Што зараз, адкуль пачыналася парафія? Я разумею, што вы там апошнія гады, але дакладна упэўнена ведаеце, з чаго пачалася парафія, адкуль? Ну, дзякуючы таму, што даведаўся, бо як парафія яшчэ заснавалася, то яшчэ ў школу хадзіў, поэтому яшчэ гэта ўсё было... Усё распачыналася як усюды, гэтыя размовы, гэтыя апавяданні вельмі тут папулярныя. Это ўсё распачыналася, першая парафія, якую прыйшлі ў 2003 годзе, это быў Мінск-Лошыца. Прыйшоў ксяндз Геннадзь Кухарэвіч, ну і потым таксама шукалі месца, каб яшчэ больш сабратоў прыехала, і вось недалёка Лошыцы, ой, калі так прама ехаць, там 10 кіламетраў, ну, была такая нагода, з'явілася Гатава. З'явілася таксама група парафіян, якія таксама залежала, каб тут паўстала супольнасць каталіцкая. Асаблівым чынам
святой памяці Эвеліна Мікульская, якая тады жыла у Гатава, якая таксама прычынілася. І ўсё, пачатак маленькі, ідэя пашла, провід Божы пакіраваў, і ўсё распачалося ад пару чалавек да сённяшняй супольнасці, якая ёсць. Так збіраліся і ў кватэрах, потым збіраліся нават, вельмі гэта успамінаюць, у бары Івушка. Потым ужо была пабудаваная такая драўляная, як маленькая каплічка, як вагончык, яшчэ да гэтай пары стаіць на тэрыторыі, як сведак гэтага ўсё паўставання. А потым памаленьку паўстаў вялікі дом душпастэрскі, дзе цяпер знаходзіцца і араторый для дзяцей, дзе мы збіраемся на малітву, дзе адбываецца катэхізацыя, праца з дзецьмі і з дарослымі, з усімі, бо таксама кожны дзіцё Божае, поэтому хоць і старэйшы чалавек, але таксама, як я на іх ласкава гавару да старэйшых нашых дзяўчат, і поэтому усе там мы збіраемся. Ну і цяпер таксама на хвалу Божую будуецца касцёл, які прысвечаны нашаму апекуну, нашаму святому арханёлу Міхалу. І ведаеце, так нават задумаўся, провід Божы ў тым, каб міхаліты тут працавалі, што ён з'яўляецца апекуном Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі і ўсёй Беларусі. Поэтому, як не міхалітам працаваць менавіта на гэтай зямлі. На якой стадыі зараз знаходіцца будова касцёла? Будова касцёла – это вельмі такая моя асабістая справа, перажываеш, але ёсць зробленыя выведзеныя сцены, пастаўлены ўжо перакрыццем, і вось чакаем, каб накрыць крышай, каб ужо сапраўды гэтае месца было ўжо забяспечана. Поэтому працы яшчэ шмат, але маем таксама яшчэ шмат матывацый, вось мяне падтрымліваюць і парафіяне ўсе, поэтому усе мы разам стараемся, каб гэта сапраўды месца паўстала, каб сапраўды было месцам на праслаўленне Пана Бога. Алена, а чым адметная парафія ў Гатава? Чаму вы прыходзіце і кажаце, нікуды не паеду, тут буду? Ведаеце, я скажу проста, людзьмі. Парафія гэта не будынак, гэта самі людзі. І ад першага моманту, як я в гэтай парафіі, адчуваецца гэта сямейнасць. Канешне, прысутнасць самого Бога адчуваецца ў гэтай сценах, это сям'я. І, канешне, дзякуем Пану Богу за нашага пробача, ксяндза Александра, які ўмее і падтрымаць, і арганізаваць людзей. То гэта такая здольнасць у яго ёсць. Таму, мы такая сям'я сапраўдная, якая пасля імшы не разбегаецца хто куды, заўсёды ёсць з кім паразмаўляць, нейкія пытанні павырашаць, і пробач заўсёды падтрымлівае. Таму парафія — гэта людзі. Якія суполкі ёсць у вашай парафіі? Можаце абодва па чарзе, хочаце, у каго натхненне ёсць? У нашай парафіі такія традыцыйныя перадусім суполкі, як у кожнай, это ружы ружанцовыя, 4 штукі, як я так цяпер успамінаю. Это самае галоўнае, бо на іх будуецца малітве штодзённай і разважанне над жыццём Пана Бога. Таксама, што ў нас адметнае, это перадусім вядома, як парафія Міхаліцкая, то прысвечана культу святога арханёла Міхала, і пагэтаму перадусім тыя, хто прыняў шкаплер святога Міхала Арханёла. Для нас гэта заўсёды асаблівы дзень, это кожны аўторак, прысвечаны Міхалу Арханёлу, але перадусім першы аўторак месяца, калі адбываецца спецыяльнае набажэнства аб выбаўленні, аздараўленні, складковая святая імша у інтэнцыях аздараўлення не толькі фізычным, але і духоўным, і псіхічным. Поэтому гэтая група такая вось адметная, якая заўсёды ёсць, прысутная. Бо хто носіць шкаптар святога Міхала Арханёла, то ўжо з'яўляецца міхалітам і рыцарам сапраўдным у барацьбе са злом. Поэтому гэта адметная. Падказвай цяпер далей. Я б сказала, што конечно, парафія наша жыве і святой імшой, святымі сакраментамі, перш за ўсё эўхарыстыі, але сапраўды шмат увагі ўдзяляецца і дзецям. У нас праводзяцца і катэхезы, у нас кожныя канікулы з Богам. Асабіста мае дзеці вельмі іх любяць, і як толькі атрымаецца такая магчымасць, то заўсёды там прысутнічаюць. Ёсць біблійныя сустрэчы, праводзяцца конкурсы, канцэрты,
тэатральныя пастаноўкі от падчас калядны то заўсёды А да хто рыхтуе? дапамагае наша сестра Альберта конечно Ось, давайте узгадаем, хто яшчэ менавіта служыць у парафіі. У нас яшчэ служаць сёстры з кангрэгацыі узнагароджвальніц найсвяцейшага аблічча. Яны аблічанкі называюцца. Это сястра Альберта, якая з'яўляецца правай рукою усіх. Яна сапраўды вялікая дапамога ў нашай парафіі. Гэта сапраўды такое вялікае служэнне, таму што парафія не малая, дакладна так. Пра многае расказалі, але слухаючы вас, пачула, што ад заснавальніка кангрэгацыі, ад харызмы ордэна вядзецца апека над сіратамі, так? Нейкая дабрачыннасць ордэну заўсёды такая пасуе. То, можа, якісь праекты і зараз ёсць парафіяльныя, у якіх вы бярэце ўдзел? Першае, самыя асноўныя праекты гэта паўсюдныя касцёлы, якія ёсць. Вось цяпер варта так узгадаць, як была у вялікім посце скарбонка міласэрнасці. Ой, дзеці нашы далучыліся, я ж не спадзяваўся да гэтага. Таксама агульныя, заўсёды стараюся раз на 2 годы сабіраць патрэбныя рэчы, прадукты. Мы ведаем, хто ў нашай парафіі патрабуе. Увогуле, шчыра скажу, мне цяжка заўсёды пра гэта казаць, бо пан Езус кажа: няхай твоя рука левая не ведае, што чыніць правая. Поэтому так дабрачыннасць гэта сапраўды павінна быць на такім узроўні, каб не на паказ. Поэтому ведаем, каму дапамагчы. Заўсёды нашыя парафіянкі таксама заінтарэсуюцца, напішуць, каму штосьці трэба. Але ведаеце, так, паколькі ў нас таксама такі араторый пры доме ёсць, якім таксама сестра Альберта, дзеткі могуць прыйсці любыя, як яны раз пасмяяліся, бо і праваслаўныя, і католікі пытаюцца: якога ты веравызнання? Адно дзіця так прыгожа сказала: я праватолік. Усе праватолікі і не толькі, да? І сапраўды бачна, якія дзеці прыходзяць пабыць, ёсць і комнаты ігравыя. Заўсёды праз гэта можна пра пана Бога сказаць. Яны сапраўды бачна, не маюць дзе падзецца, але ёсць дзе правесці добры час. І так з часам цяпер бачу, як 8 гадоў, то троху ёсць адлегласць. Як бачыш гэтых дзяцей у Гатава на месцы, то заўсёды з табой прывітаюцца, ведаюць. Так што нават праз такі штодзённа вось просты такі ўчынак ведаюць, што сапраўды пан Бог ёсць у жыцці, бо як пана Бога найлепей паказаць? Менавіта прыкладам, канкрэтным учынкам. Як жыхары Гатава, якія не належаць да каталіцкай канфесіі, ставяцца да парафіі? Вы ж там жывеце. Ведаеце, я так скажу, бо Гатава парафія, яна яшчэ 2 мясцовасці большая мае да сябе: Тамачулішчы, дзе Алена, і Міханавічы, поэтому такі акруг вельмі вялікі. Але ведаеце, пазітыўна, заўсёды чалавек адчынены, каб дапамагчы адзін аднаму. Такі прыклад, самы цікавы, так вельмі ўзрадаваўся. Было гэта перад Новым годам, і дзесьці спрацавала пажарная сігналізацыя. І сказалі, што в храме. Куды пажарныя ўсе прыехалі ратаваць? У нас толькі адзін храм. Да нас, менавіта да нас у касцёл. Хаця ж і праваслаўная царква ёсць, і пратэстанты, але толькі ведалі, што у нас храм адзін. І туды ехалі ратаваць. Поэтому пазітыўна. Мясцовасць невялікая, поэтому, напэўна, усе ведаюць, дзе католік, дзе не католік, дзе ксёндз, поэтому это таксама матывацыя, каб быць і жыць на добрым узроўні, як сапраўдны хрысціянін. Вітаюцца з вамі на вуліцы? Так, канешне. А як не прывітаюцца, то я магу так прывітацца, што ўсе пазнаюць, што тут ксёндз. Поэтому, я говорю, лепей не рыскуйце, першыя заўсёды. Алена, правакатыўнае пытанне. Чаго вам не хапае ў парафіі? Это точно. Хапае. Насамрэч хапае, потому што самае галоўнае, што трэба, да? Сам пан Езус, у нас там ён ёсць, прысутнічае. Конечно, разумеем, што ён там ёсць, і адчуваем, што ён ёсць побач. Я б, можа, адказала так, што, конечно, жадаю, каб у будучыні, скажем, там, працягам часу хочацца бачыць уже дабудаваны наш касцёл.
конечно, это уже хочется бачыць, і уже святую імшу там. Так, хочацца, канешне, каб парафія ўзрастала не толькі сценамі, але і сэрцамі людзей, каб больш ўсё-такі прыходзіла людзей сем'ямі, потому што заўсёды прыятна бачыць, як і дзеці прыходзяць на катэхезы, на святую імшу, як цэлымі сем'ямі прыходзяць, як моладзь не саромецца казаць пра сваю веру. Вось, канешне, хочацца, каб айцоў міхалітаў было трошечки паболей, таму таксама у нас вот ёсць такая першы чацвер месяца, заўсёды мы молімся на ружанцы аб новых пакліканнях да службы святарскай, законнай, манаскай. Вось, і асабліва з нашай парафіі і у ордэн міхалітаў і да сясцёр аблічанак таксама. Вось, таму хочацца, каб міхалітаў было трохі паболей. Парафія ўзрастае, будынак дабудуем, а у нас ксёндз Александр адзін у Гатава, каб было на мясцовасці хаця б двое, тоже было б лепей. Каб не адзін за ўсіх, да? Каб не адзін за ўсіх. У нас будзе ўсё болей і болей, таму трэба, каб хоць два было айца міхаліта. З якой думкою пробаш пачынаецца раніцай? Цікава. Думаю, як сёння прачнуўся. З думкаю заўсёды так дзень распачынаецца, но добра, што чалавек узрос у веры, поэтому заўсёды рука цянецца зрабіць крыж у імя Айца і Сына і Духа Святога, а потым усё укладваецца як патрэбна, па Божай волі. Калі хтосьці з нашых слухачоў зараз захвоціўся, зацікавіўся і захацеў, а я думаю, што такія людзі будуць, напрыклад, як я, якая жыве ў Мінску і дагэтуль ні разу, шчыра кажучы, не была ў Гатава, тым больш у парафіі святога Міхала Арханёла, і захочуць да вас завітаць, то калі, раскажыце, калі ласка, у вас адбываюцца службы ў буднія дні, ў нядзелю і, можа, адмысловае набажэнства? Кожны дзень у нашай капліцы заўсёды адарацыя, без 10:05 і ў 17:30 святая імша. Гэта штодзённа, а ў нядзелю святая імша ў 10:30 і 17 гадзін. Поэтому сардэчна запрашаем. Асаблівым чынам, як добра, што ўзгадалі, сёння на 17:30 святая імша складковая, будзем маліцца сапраўды ў нашых справах, і пасля імшы будзе спецыяльнае набажэнства аб выбаўленні і аздараўленні пра заступніцтва святога Міхала Арханёла з індывідуальным благаслаўленнем, бо вельмі гэта патрэбна, каб чалавек сапраўды быў здаровы ва ўсіх сферах, якія толькі ёсць. Кожны аўторак. Кожны аўторак ёсць вяночак да Міхала Арханёла, адпраўляецца літанне, а першы аўторак месяца это вось гэты дзень, і таксама ёсць магчымасць заўсёды прыняць шкапляр святога Міхала Арханёла. У любы час? У любы час. Тэлефон пазвоніце, дагаворымся ў любую хвілінку. Але каб урачыста, то першы аўторак месяца. Што трэба зрабіць, каб прыняць шкапляр святога Міхала Арханёла? Трэба мець добры намер. Бо шкапляр гэта не проста якісьці медалік, якісьці адзяецца, якісьці выкінулася. Гэта абавязак на ўсё жыццё. Гэта падобна як да шкапляра Маці Божай. Можна яго адзець палатняным, таксама ёсць таксама як медалік, які носіцца далей у будучыні. Мы выбіраем сабе за заступніка святога Міхала Арханёла, і таксама мы мусім мець прагненне жыць як ён, а яго найлепшае ёсць словы «Хто ж як Бог», вось на праслаўленне Пана Бога, і спадзявацца на ягоную дапамогу гэтай штодзённай барацьбе. І таксама абавязкам трэба кожны дзень памаліцца малітвай да святога Арханёла Міхала, гэты экзарцызм Леона XIII, якога мы ўсе вельмі добра ведаем, якім мы молімся штодзённа ў большасці касцёлах пасля святой імшы. Няма нічога больш натуральнага на заканчэнні гэтай перадачы, як малітва да святога Міхала Арханёла. Дорогие слухачы, мы з вами развітваемся і запрашаем сёння памаліцца разам з парафіяй святога Міхала Арханёла, айцом Міхаэлітам і нашай шаноўнай госцяй спадарняй Аленай, каб сённяшні дзень дакладна быў пад апекаю гэтага нашага цудоўнага заступніка.
Давайте разом Калі помолимся. ласка. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Амен. Святий Арханьоле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусів і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Королева аньолов, Молися за нас. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Дякую велике.